Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. 3 ліпеня ў выніку галасавання новым старшынёй Еўрапейскага парламенту быў абраны італьянец Давід Марыя Сасолі. Адначасова на пазачарговым саміце кіраўнікі дзяржаў і ўрадаў Еўрапейскага Саюзу вызначыліся з новым кіраўніком Еўракамісіі. Яе ўзначаліла немка Урсула фон дер Ляйен. Апроч таго, быў прызначаны, прыйшоў на пасаду прэзідэнт Еўрасаюза Шарль Мішэль, бельгіец, і Федэрыку Магерыні на пасадзе высокага прадстаўніка ЕС па пытаннях знешняй палітыкі і палітыкі бяспекі. Найхутчэй за ўсё зойме іспанец Жозель Барэль. Пра тое, што гэта ці азначае ўвогуле хоць што-небудзь гэта для Беларусі, як гэта можа паўплываць на нашу знешнюю палітыку, мы пагаворым з нашым сённяшнім госцем. А гэта палітолог, каардынатар праграмы «Знешняя палітыка Беларусі» Савета па міжнародных адносінах «Мінскі дыялог» Дзяніс Мільянцоў. Добрый дзень, Дзяніс. Добрый дзень, Дзяніс, вось я пералічыў ужо ўсіх тых значных людзей, якія занялі пасады ў розных структурах еўрапейскіх, але ввогуле такое вот пытанне, які-небудзь шараговы беларус, які там працуе на прадпрыемстве, ва ўстанове, скажа, а нам, беларусам, што да гэтага? Ці варта ўвогуле звяртаць увагу, хто стаў кіраўніком ці старшынёй Еўрапейскага парламенту, калі Беларусь ніякім чынам у гэтым Еўрапарламенце не прадстаўленая? Ці там Еўракамісіі? Не варта. То есть що, можна завершаць праграму? Можна пра што-небудзь больш цікавае пагаварыць, пра прызыў, напрыклад. Так кароткі такі адказ. Калі трошку даўжэй яго адказваць, канешне, як там хто чытаў, напэўна, фантастычнае такое апавяданне ёсць Брэдбері пра матылька, як там матылёк неяк крыламі, ці ён там памёр, а потым это змяніла будучыню нейкім там такім сур'ёзным чынам. Так і тут. Яно здавалася б неважна, асабліва для звычайнага там шараговага абывацеля, які займаецца там далёкімі ад знешняй палітыкі і міжнародных дачыненняў рэчамі, але так ці інакш нейкія такія пасярэдаваныя ўплывы яны ўсё ж такі ёсць. Там мяняецца у кіраўніцтве Еўрапейскага Саюза кансерватарна-сацыяліста. Гэта дадае там пэўных нюансаў у палітыку гэтай арганізацыі. Ці прыходзіць там замест, умоўна кажучы, літоўца-немец, і, адпаведна, таксама нейкія нюансы такія адбываюцца, якія таксама маюць пэўны, можа быць, вельмі нязначны уплыў на, у тым ліку, беларускую знешнюю палітыку ці міжнародныя адносіны там сярод вялікіх дзяржаў, якія на нас у сваю чаргу адбіваюцца. Таму, канешне, гэта цікава, прафесіяналы за гэтым сочаць, хто асабліва займаецца гэтым рэгіёнам. Але наколькі гэта паўплывае на жыццё Беларусі як краіны, яе эканоміку і жыццё кожнага канкрэтнага грамадзяніна, сказаць пакуль што цяжка, таму што тут першы вялікі фактар. Еўрапейскі саюз – это велізарная бюрократычная машына. Там вельмі шмат тых так званых стрымак, супрацьваг, узаемаўплываў. Часта ад таго, каго прызначаюць на пасаду нават важнага органа Еўрапейскага Саюза, якім з'яўляецца Еўрапейская камісія, выканаўчы орган, не вельмі ўносіць зменаў у агульную палітыку Еўрапейскага Саюза, таму што ёсць набор правілаў, механізмаў, заканадаўчых актаў, рэгуляцыяў, рашэнняў, якімі карыстаецца гэта аграменная армія еўрапейскай бюракратаў, якія там непасрэдна сядзяць, вырашаюць нейкія рэчы. І адзін чалавек, будь ён там, не ведаю, Наполеонам, яшчэ кім-небудзь, ён гэту машынерыю яму вельмі цяжка змяніць, калі ў прынцыпе магчыма.
Тым не менш, пофіласофствовать. ну да, тым не менш, вот, калі браць структуры па чарзе, не гаварыць пра ўсё, вот там змянілася, як это ўсё. Вот возьмем, да прыкладу, Еўрапарламент. Стаў кіраўніком старшынёй Еўрапарламенту італьянец Давід Марыя Сасолі. Наколькі я ведаю, на гэтую пасаду прэтэндаваў і адзін еўрадэпутат літовец. Калі б літовец, прадстаўнік краіны, якая блізка да нас, стаў старшынёй парламенту, гэта неяк мела бы значэнне. Вот больш увагі, да прыклад, беларускаму пытанню Еўрапарламент надаваў бы, таму што, ну, можа быць, італьянцу Давіду Сасолі, там, Беларусь, ну, где-то там далёка, ён там пра яе чуў, але асабліва не ведае. А тут вот чалавек, які канкрэтна ведае сітуацыю з той же самай АЭС, праблемамі, звязанымі ўзаемаадносінамі паміж нашымі краінамі з гэтым. Вот, як бы это паўплывала ці не ўсё ж такі? Так, цяжкае пытанне. Па-першае, трэба пачаць з таго, што Еўрапейскі парламент гэта структура, якая не мае вызначальнай ролі ў знешняй палітыцы Еўрапейскага Саюза, не грае на такую ролю. Гэта, хутчэй, роля асобных нацыянальных дзяржаў, якія збіраюцца там у межах Рады Еўрапейскага Саюза, прымаюць рашэнні па знешніх справах. То бок там ёсць такая канфігурацыя Рады, калі збіраюцца міністр замежных справаў кожнай краіны Еўрапейскага Саюза і прымаюць знешнепалітычнае рашэнне. То бок Еўрапейскі парламент гэта орган наднацыянальны. У іх няма нацыянальнага імператыва. То бок, грубо кажучы, ну, кажучы, в прынцыпе, як ёсць, краіна, кожная канкрэтная краіна, яна не дае сваім дэпутатам нейкіх спецыяльных паўнамоцтваў дзейнічаць ад імя гэтай краіны, да якой яны фактычна па пашпарце прыналежаць. То бок дэпутаты дзеляцца ў Еўрапейскім парламенце на палітычныя фракцыі, а не нацыянальныя фракцыі. То бок яны там засядаюць, скажем, сацыялісты, фракцыя сацыялістаў, фракцыя Еўрапейскай народнай партыі, гэта цэнтральная палітычная плынь, кансерватары, там, хрысціянскія дэмакраты з розных краінаў. Яны галасуюць таксама, там, сацыялісты па сваіх там пытаннях нейкіх, там, ІПП па сваіх пытаннях. Няма такого, што вось Літва ў межах Еўрапарламента адстойвае вось гэта. Можна, конечно, сабе ўявіць, што калі б кіраўнік быў літовец, ён бы дзе-небудзь там у сваёй прамове нешта такое вставіў пра беларускую электрастанцыю, але вырашальнай ролі вось там у прыняцці рашэнняў ён бы не граў, тым больш па знешнепалітычнаму накірунку. Тое, што гэта чалавек з бэкграундам такім журналісцкім, гэта пэўных нюансаў, канешне, дадае, таму што гэта ўсё ж такі там не міжнароднік, не доктар, а чалавек з такім шырокім кругазорам, у тым ліку там па міжнароднай праблематыцы. Ён можа нейкія рэчы разумець свайго прафесійнага пункту гледжання. Таму, можа быць, я тут толькі так, скажем, прэзюмірую, што, можа быць, яму будуць больш пытанні цікавыя, там, развіцця грамадзянскай супольнасці, там, свабоды слова і гэтак далей, але зноў-такі ён будзе мець вельмі абмежаваную ролю на фармаванне, што называецца, парадку дня гэтага самога парламента. Ну, тым не менш, мы ведаем, што Еўрапарламент неаднаразова такія рэзалюцыі выдаваў, якія нешта там асуджалі тое, што адбываецца ў Беларусі, там выказвалі заклапочанасць, ну, вот як яны там любяць у сваім стылі. Ад таго, хто узначальвае гэтую структуру, гэтыя рэзалюцыі могуць быць больш рэзкія ці больш мяккія, там, часцей ці радзей з'яўляцца, там, можа быць, на нейкую тэму пры адным кіраўніку, што адбываецца ў Беларусі, не звярнулі б увагу, а вот гэты казаў, вот звярніце, паглядзіце, што тут у Беларусі, давайте мы тут рэзалюцыю дадзім. Тут я вось што хацеў бы сказаць. Па-першае, важна не хто стаіць на чале Еўрапейскага парламента, а хто канкрэтна ўваходзіць у групу, якая працуе па Беларусі, па беларускім пытанні. І вось там ад канфігурацыі гэтых людзей, хто гэта, з якім яны бэкграундам, там, з якой яны прыйшлі партыі, з якой яны прыйшлі краіны, гэта будзе больш важна, таму што менавіта гэта група, яна праводзіць слуханні, яна робіць адмысловыя праекты рэзалюцыі, якія потым ухваляюцца ці не ухваляюцца ўсім парламентам. І вось гэта вырашальна.
Таму што кіраўнік у яго вельмі шмат такой арганізацыйнай працы, і у яго проста не будзе ні часу, я думаю, ні жадання ўнікаць у нейкую праблематыку нейкай невялікай краіны, якая, скажем так, вялікіх праблемаў Еўрапейскаму Саюзу не дастаўляе, але недзе пра яе нешта трэба сказаць, і таму ён хутчэй будзе кіравацца тымі рэкамендацыямі, якія будзе выдаваць яму гэта канкрэтная група. Другое, што я хацеў бы сказаць да гэтага пытання, гэта тое, што нягледзячы так, сапраўды, Еўрапейскі парламент, ён найбольш гучны у пытаннях Беларусі, і ён больш, скажем так, асуджальны. Але, з іншага боку, Еўрапейскі парламент таксама варта памятаць фактычна, распечатаў гэта беларуска-еўрапейскі, дакладней, адносіны з Беларусю на міжпарламенцкім узроўні. З аднаго боку, ён не прызнаў выбары ў Беларусі дэмакратычнымі, справядлівымі, адпаведна, абмежаваў кантакты з еўрапейскімі дэпутатамі, але потым так чамусьці атрымалася, што еўрапейскія парламентары ўжо некалькі дэлегацый сваіх у Беларусь направілі, яны са сцяжкамі гэтымі еўрапейскім і беларускім сядзелі і перамаўлялі са сваімі беларускімі калегамі. І вось тут узнікае пытанне, што гэта вось такое? Што гэта? Так сапраўды, как бы не прызналі афіцыйна, але неафіцыйна супрацоўнічаюць? Супрацоўнічаюць афіцыйна, таму што гэта афіцыйная дэлегацыя, якая афіцыйна прымаецца беларускім парламентам, якая афіцыйна праводзіць перамовы на плашчадзях беларускага парламента і палаты прадстаўнікоў. Гэта якраз такі ў дыпламатыі азначае поўнае прызнанне. Калі ты сядзіш з чалавекам так пры сцяжках на гэтых, скажем так, на яго тэрыторыі і абмяркоўваеш нейкія рэчы. Таму фармальна і юрыдычна беларускі парламент прызнаецца, але вось ёсць пэўныя рэзалюцыі, якія там нешта асуджаюць. І вот гэта дзіўная дыпламатыя такая, яна і на ўзроўні самого Еўрапейскага Саюза, беларуска-еўрапейскіх адносінаў таксама існуе. Вось калі ўзяць рашэнні фармальныя органы Еўрапейскага Саюза, вось такого як Рада ЕС, якая якраз таки прымае канчатковыя рашэнні па знешняй палітыцы, якая там уводзіць, адмяняе санкцыі, там ёсць шмат рэзалюцый, якія абмяжоўваюць адносіны з Беларусю, там уводзяць санкцыі, уводзіліся, памятаеце за што, там за рэпрэсіўныя практыкі, разгоны і недэмакратычныя выбары. Потым гэта самая Рада, яна адмяняе все тое, што было зроблена да гэтага, нягледзячы на тое, што Беларусь тое, за што яе там папікалі, не выконвала. Не выправіла. Але сітуацыя такая ў рэгіёне, што беларуская пазіцыя, яна стала нашмат больш важнай. З Беларусю выгадна супрацоўнічаць, таму што яна займае пэўную пазіцыю на міжнароднай арэне, па ўкраіне, у адносінах да Расіі, праводзіць трошку іншую палітыку, сітуацыя ў самім Еўрапейскім Саюзе змянілася. І вот адбываецца такая дзіўная вельмі сітуацыя, калі ёсць шэраг такіх рэзалюцый гэтых органаў Еўрапейскага Саюза, якія фактычна супярэчаць дзеянням паўсядзённым тых жа самых органаў, сыходзячы з палітычнай матывацыі, палітычнай неабходнасці. Таму я думаю, што тут варта хутчэй нам паглядзець не на конкретную нейкую персону, а якім чынам, у прынцыпе, вось гэта дынаміка адносінаў у межах розных інстытуцый ці Еўрапейскага Саюза ў цэлым, яна змяняецца. А змяняецца яна вельмі дакладна ў бок, скажем так, большай колькасці кантактаў, большай колькасці ўзаемадзеянняў, але да пэўнай мяжы. І наўрад ці зменіцца ці не зменіцца гэтая дынаміка в залежнасці ад таго, хто стаў кіраўніком Еўрапарламента, і ўвогуле былі ж выбары ў Еўрапарламент, прыйшлі новыя людзі, новыя дэпутаты, ад таго, хто прыйшоў, ад таго, што частка новых людзей стала дэпутатамі. Еўрапейскі парламент не памяняўся радыкальна. Там ёсць, канешне, змены, ёсць новыя людзі, але каб сказаць, што адбылася цалкам рэвалюцыя
і склад Еўрапейскага парламента новы дазваляе нам казаць, што па такіх пытаннях, у прыватнасці адносінах з Беларусю, сітуацыя памяняецца кардынальна, мы не можам. З іншага боку, я хацеў бы вярнуцца да першага майго тэзіса, што Еўрапейскі парламент все ж таки не тая структура, якая вырашае і прымае канчатковае рашэнне па знешняй палітыцы. Нам тут трэба пра іншыя інстытуцыі пагаварыць у гэтым напрамку. І паговорым у другой частцы нашай праграмы. Зараз перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Нагадаю, у нас у студыі палітолог Дзяніс Мільянцоў. Зміцер Лукашук працуе для вас у студыі. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Роман Устінаў. Каротка пра асноўныя падзеі. Пацярпелых ад выбуху феерверку падчас Дня незалежнасці перавялі ў галоўны ваенны клінічны медцэнтр. Як паведамляе Міністэрства абароны, прынятае рашэнне перавесці пацярпелых на далейшае лекаванне ў рэспубліканскі цэнтр па лекаванні агнястрэльных раненняў і мінна-выбуховых траўмаў. Жыццю пацыентаў цяпер нічога не пагражае. Як паведамляла Еўрарадыё, у выніку выбухаў феерверкаў, якія здарыліся ўвечары 3 ліпеня ў Мінску, адна жанчына загінула, яшчэ 9 чалавек атрымалі раненні. Да другіх еўрапейскіх гульняў у Мінску рэканструявалі сквер побач са стадыёнам «Дынама» з боку вуліцы Свярдлова. Там аднавілі ўсе дарожкі, паставілі лаўкі і нанова засеялі газон. Але каля будынка Міністэрства спорту і турызму Беларусі на месцы газона расце лебяда. У каментары Еўрарадыё дырэктар Зеленбуда па Ленінскім раёне Михаил Попов распавёў, чаму замест прыгожай газоннай травы камунальнікі пасеялі пустазелле. То этот объект еще не сдан, но он еще, скажем так, находится на реконструкции. Что Зеленстрой пока эту территорию себе не принимал. Там строители разбивают газон и работают, и вот проращивают эту лебеду, чтобы там газон образовался. Лебеда, кстати, даже помогает расти газонной траве, она ее своей тенью прикрывает, и она не выгорает. Распавёў адзін з кіраўнікоў Зеленбуда Михаил Попов. Фрэнк Лэмпард стаў галоўным трэнерам лонданскага Чэлсі. З футбольным спецыялістам падпісаны кантракт, разлічаны на 3 гады. Пра гэта інфармуе клубная прэс-служба. Раней каманду трэніраваў Маўрыцыё Сары, які працаўладкаваўся ў Ювентус. Роман Устінаў, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з Дзянісам Мільянцовым мы абмяркоўваем такую, дзіўную, можа быць, для некага тэму, ці паўплывае неяк на Беларусь тое, што змянілася кіраўніцтва ў шэрагу еўрапейскіх структур, такіх як Еўрапарламент, Еўракамісія, і гэтак далей. Дзяніс завяршыў першую частку нашай размовы такой інтрыгуючай фразай, што трэба больш увагі звяртаць на змены ў іншых структурах, а не Еўрапарламент, які, ў прынцыпе, мала што вырашае ў знешняй палітыцы Еўрапейскага Саюза. Сапраўды, будзем шчырыя, такая установа гучная, заявы ад яе па Беларусі гучаць, і МЗС у нашаму даводіцца на іх адказваць. Але якія структуры, я так падазраю, размова ідзе найперш пра Еўракамісію, якая нешта канкрэтнае ўсё ж такі можа вырашыць у справе з Беларусі. І тут змена кіраўніка нейкім чынам ўсё ж такі можа паўплываць на змену палітыкі ўзаемаадносінаў. Тут я на пачатку, перад тым, як мы перайдзем да гэтых усіх органаў, больш канкрэтна, яшчэ хацеў бы сказаць такую важную рэч, на маю думку, што варта звярнуць увагу на тое, што ключавыя пасады ў Еўрапейскім Саюзе падзеленыя паміж буйнымі дзяржавамі, якія, ў прынцыпе, прыдумалі гэту самую інтэграцыю еўрапейскую. Гэта немцы, гэта французы, гэта італьянцы. І зараз, калі знаёміся з аналітыкай і заходнееўрапейскай, і цэнтральнаеўрапейскай,
Таму што ж яны думаюць пра гэтую всю кампанію, пра дыскусіі падчас выбараў ці там прызначэнняў, то практычна ўсе робяць вось гэтую ацэнку, гэты тэзіс гучыць паўсюль, што вось гэта палітыка нацыянальных дзяржаваў, яна вяртаецца. То бок такі ёсць перакос не на наднацыянальныя еўрапейскія органы, якія працуюць ад імя Саюза ў цэлым, а зноў-такі пачынаецца барацьба недзе паміж краінамі, якія ўваходзяць у Еўрапейскі Саюз асобнымі. І праблематыка вось гэтых асобных краінаў, яна становіцца больш важнай. Там Брытанія выходзіць, там Угоршчына праблемы, там дамоўленасці паміж Нямецчынай і Францыяй. І вот другі тэзіс, што Нямецчына і Францыя пачынаюць падмінаць пад сябе органы. То бок пра дэмакратыю трошку пачынаюць забываць у межах Еўрапейскага Саюза і выходзяць на першы план інтарэсы буйных дзяржаваў. І вось гэта падкрэсліваецца. Ну, чакайце, вот глядзіце, калі старшынёй кіраўніком Еўракамісіі стала немка, прадстаўніца аднаго са стваральнікаў Еўрасаюза Нямецчыны, то Францыі нідзе не відаць. Еўрапарламент італьянец. Кристин Лагард. Это кіраўніцтва банка, да, якая раней была міністрам фінансаў Францыі. І там жа яшчэ была такая знакамітая заява прэзідэнта Макрона, калі ён сказаў, што абавязкова павінна быць як мінімум 2 жанчыны сярод кіраўніцтва, што само па сабе цікава. Не па кампетэнцыях падбіраюцца людзі, а па першасных палавых прызнаках. Это, ну, тут таксама это падымае пэўны пласт пытанняў, але мы не будзем яго зараз чапаць, таму што гэта нам трэба... Абвінаваціць нас у сексізме і яшчэ ў чым. Абвінаваціць, ладна, але займе вельмі шмат нашага часу. Вот, тым не менш, ёсць вось такая заклапочанасць, гэта, скажем так, не заклапочанасць там Расіі ці яшчэ некая, хто такі традыцыйны праціўнік Еўрапейскага Саюза, але гэта заклапочанасць саміх еўрапейскіх даследчыкаў, аналітыкаў, што вось балансіроўка вось гэтай вялікай сістэмы, гэтыя дэмакратычныя розныя рэчы, стрымкі гэтыя супрацьвагі, яны трошку парушаюцца ў бок таго, што вось гэтыя буйныя краіны, якія маюць наймацнейшы ўплыў у Еўрапейскім Саюзе, яны пачынаюць дамінаваць. І вось гэта клапоціць асабліва маленькія краіны. Гэта абстрагуючыся ад саміх кандыдатур гэтых, ну, ці ўжо там зацверджаных палітыкаў, таму што Урсула фон дер Ляйен, яна таксама вельмі такая неадназначная палітыкіня, як там зараз модна казаць. Яна, як вядома, была на чале Бундесвера, досыць... Да, міністрам абароны вялікі прамежак часу, там ці не больш за ўсіх сваіх мужчынскіх папярэднікаў. І яна таксама, за ёй такі цягнецца шлейф скандальны, там і з тратамі нейкімі неабгрунтаванымі, з тым, што яна трошку так адстранілась, скажем так, ад самого Бундесвера, што выклікала незадаволенасць генералітэта нямецкага. Ну, жанчына-гінеколог на чале войска, я думаю, што там былі такія суб'ектыўныя і аб'ектыўныя рэчы. Вось. Але тое, што я прызначыла кіраўніком камісіі, таксама выклікае, зноў-такі, у асяроддзі еўрапейскіх палітыкаў і даследчыкаў, экспертаў, таксама шмат пытанняў, наколькі эфектыўна еўрапейская камісія пасля Юнкера сможа функцыянаваць. Другое важным тэзісам такім з'яўляецца, што зноў-такі гэта такое наступства таго, што зноў мы назіраем такую канфліктнасць паміж краінамі, сябрамі Еўрапейскага Саюза, тое, што гэтая кампанія, гэта выбарчая, ці там election ці selection, да, выбары і так, яна была вельмі такая палітызаваная, скандальная, канкурэнтная, чаго раней не было. Еўрапейскі Саюз, ён хутчэй пра кансэнсус. Да? Там у буйных такіх важных органах, як Савет Еўрапейскага Саюза вызначальных, там нават галасавання як такога не адбываецца. То бок усё вырашаецца падчас перамоваў папярэдніх, краіны там паміж сабой дамаўляюцца, што вот мы вас падтрымаем тут, вы нас падтрымаеце тут. То бок на паседжанні прыходзяць ужо
прыкладна З з гатовым рашэннем. Ну і все кансэнсусам это вырашаюцца. І раней, у прынцыпе, таксама і выбіралі кіраўніцтва, прызначалі кіраўніцтва Еўрапейскага Саюза. Зараз гэта пераўтварылася ў такую досыць гучную і месцамі зноў-такі скандальную кампанію, што паказвае, што вось гэтага кансэнсуснага пачуцця ці гэтага духу кансэнсуса становіцца менш. Гэта добра ці дрэнна вот, для Беларусі? Я патлумачу сэнс свайго пытання. Калі нейкае вот пытанне, якое важнае для Беларусі, ну, да прыклад, тое ж самае, змяншэнне кошту віз. Яно ж павінна у выніку кансэнсусам прыняцца, дакладней, павінна прынята быць усімі. Калі вот у іх там такія вось пачынаюцца ўнутраныя свае непаразуменні, то гэта можа неяк паўплываць на прыняццё усімі станоўчымі рашэнне, якое цікавае для Беларусі. Так вось, калі прыняць гэты тэзіс, што вялікія і моцныя краіны Еўрапейскага Саюза пачынаюць больш дамінаваць у прыняцці рашэнняў, то гэта нас вядзе натуральным чынам да заключэння, што Еўрапейскі Саюз у цэлым, ці прыватнасці, важныя органы, прымаючыя рашэнне, яны будуць недзе ісці больш у рэчышчы інтарэсаў вось гэтых краін, Францыі і Нямецчыны. І тут нам тады варта паглядзець больш на праблематыку, што ж немцаў і французаў цікавіць у нашым рэгіёне і прыватнасці ў Беларусі. І калі казаць пра французаў, то там свая спецыфіка, таму што Францыя, яна больш засяроджана, як вядома, не на ўсходнім партнёрстве і вось гэтай усходнім памежжы Еўрасаюза, а больш на поўдні, там былыя калоніі, міжземнамор'я, то у Нямецчыны вельмі вялікія інтарэсы ў нашым рэгіёне, Беларусь, Украіна і Расія, таму што і паўночны поток, і гандаль з Беларусю, і кантакты з Украінай, у першую чаргу гандлёвыя інвестыцыйныя, яны вельмі важныя. Таму я думаю, што тут будзе трошку ўзмацняцца таксама вось гэты прагматычны элемент, а не каштоўнасны. Такім чынам, атрымліваецца, дамовіліся перш за ўсё з Меркель, з немцамі, а астатнія ўжо падцягнуцца ў прыняцці рашэння. Ну, гэта такі тэзіс проста лінейны, што называецца, але не без гэтага, таму што палітыка ўсё ж такі яна пра інтарэсы і пра тое, якім чынам канкрэтныя палітыкі прадстаўляюць інтарэсы канкрэтных краінаў і груп. А для Нямецчыны тут перш за ўсё важна бяспека і гандаль. Добра, засталася вельмі важная яшчэ, на мой погляд, можа я памыляюся, пасада, гэта высокага прадстаўніка ЕС па пытаннях знешняй палітыкі. Вот была Федерика Магерыні, і заўсёды там казалі, калі што-то, вот там Магерыні, яна там выказалася, ці прадстаўнік Магерыні. Зараз вот са зменай чалавека нешта мяняецца, не? Я б тут тоже звярнуўся да гэтага тэзіса, што ўсё ж такі у Еўрапейскім Саюзе пакуль што, мы абазначылі пэўную тэндэнцыю, што там дамінаванне вялікіх дзяржаў, але гэта толькі, што называецца, у працэсе. Калі вызначаная палітыка дачынення да канкрэтнай краіны, скажем, Беларусі, там ёсць набор рашэнняў Рады Еўрапейскага Саюза, якія прадпісваюць Беларусю праводзіць вось такую палітыку. Там гэта зараз называецца крытычнае ўзаемадзеянне, і плюс там нармалізацыя адносінаў у палітычнай плоскасці. То, хутчэй за ўсё, тут будзе пераемнасць, тут не варта нічога чакаць такое істотнага, таму што гэта пасада вярхоўнага прадстаўніка, гэта шэф, скажам так, еўрапейскай дыпламатыі. Ад шэфа еўрапейскай дыпламатыі вельмі шмат залежыць, якім чынам будуць імплементавацца, выконвацца тыя рашэнні, якія будуць прыняты органам, які ўласна прымае рашэнне ў знешняй палітыцы. Гэта Рада Еўрапейскага Саюза, і там таксама будзе камісар па суседстве і пашырэнні, які таксама будзе займацца знешнепалітычнымі рэчамі. Але тут важна, што якімі словамі, якія словы будзе знаходзіць новы гэты шэф дыпламатыі, якімі канкрэтна інструментамі ён будзе карыстацца. Вот правядзём простую аналогію. Знешняя палітыка Беларусі
па вялікім рахунку, яна вызначаецца прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь Александром Григоровичем Лукашенком. Ну, згодныя, да? Але шэф-дыпламаты у нас Владимир Владимирович Макей, якога ўсе хваляць, все любяць за лібералізм, адкрытасць, там і гэтак далей. Але ж палітыку ў генеральным сэнсе вырашае не ён, але ён знаходзіць такія словы і такія інструменты, якія, ў прынцыпе, задавальняюць шмат каго, і беларуская знешняя палітыка там па розных ацэнках гэта адно з такіх ведомстваў, якое вельмі добра спраўляецца са сваёй працай. Таму можна сказаць, што шэф еўрапейскай дыпламатыі таксама можа вось гэтыя нюансы палітычныя прыўносіць. Ну, пакуль што цяжка казаць, якім чынам зарэкамендуе сабе новы чалавек, але я думаю, што ў бліжэйшыя там месяцы, якія пройдуць з уступленнем яго у сваю гэтую ролю, мы пабачым, якія ўласна словы ён можа знаходзіць. Таму што наперадзе ў Беларусі электаральныя кампаніі, падчас электаральных кампаніяў заўжды падвышаецца інтарэс і з боку Еўрапейскага саюза і міжнародных арганізацыяў. Таму пра Беларусь, я думаю, мы пачуем з ягоных вуснаў. Ну, я вось рыхтуючыся да нашай размовы пачытаў пра Жозепа Барэля, і найперш я кажу, што ён такі востры на язык, дачыненне да Расіі палітык. І што цікава, да, ён кажа, што Расія ізноў становіцца нашым ворагам і гэтак далей, ЗША там не звяртае на нас увагі ніякай дапамогі, але вот цікавы факт, скажем, в Ізраілі вельмі незадаволеныя тым, што Барэль можа стаць кіраўніком, высокім прадстаўніком ЕС па знешняй палітыцы. Маўляў, што ў яго дрэннае стаўленне да Ізраіля. І ён, калі быў выконваючым абавязкі міністра замежных спраў Іспаніі, нават прыгразіў, што Іспанія можа ў аднабаковым парадку прызнаць Палестыну. Такім чынам, ўсё ж такі, ізраільцяне не задаволены, што менавіта гэты чалавек. А можа, для Беларусі было б і нядрэнна? Все ж таки мае значэнне кандыдатура. Не, безумоўна. Але я думаю, што на чале еўрапейскага дыпламатычнай службы ён трошку інакш все ж таки будзе выказвацца, таму ж адна справа дачынення Іспаніі з Ізраілем і тое, што сабе можа дазволіць міністр замежных спраў Іспаніі, гэта зусім не тое, што можа дазволіць сабе высокі прадстаўнік па знешняй палітыцы Еўрапейскага саюза. Гэта адно. Іншая справа, наколькі я памятаю, дачынення да Беларусі там выказванняў такіх кантраверсійных з яго боку не было. Ну, па-першае, напэўна, таму што інтарэсаў іспанскіх у Беларусі не так шмат. Але вось былі такія выказванні ў дачыненні да Расіі, там выклікалі нават амбасадара на кавёр, высветліць, што гэта такое было. Там, наколькі я памятаю, ён сказаў пра традыцыйнага ворага, маючы на ўвазе Савецкі Саюз. Вось. А ў дачыненні да Беларусі, я думаю, ўсё ж такі тое, што ён будзе казаць, будзе фармавацца іншымі людзьмі. Сходзячы з таго, што думаю, што ён не вельмі пагружаны ў нашу праблематыку і наўрад ці будзе пагружацца, калі ў нас тут не будзе нейкіх такіх падзеяў адбывацца, якія могуць закрануць інтарэсы Брусэля. Такім чынам, падсумоўваючы, вось ці трэба пасля прызначэння новых людзей на гэтыя пасады, а ў парламенце еўрапейскім вогуле пасля пэўнай змены людзей, асоб, я так разумею, што тая група, якая будзе супрацоўнічаць з Беларусі па беларускім пытанню, вогуле яшчэ не сфармаваная. Ці трэба неяк там МІДу нашаму МЗСу задумвацца пра тое, што неяк, можа быць, перафарматаваць сваю працу, нейкі там новы стыль, там новыя там нешкія задумы, там, можа быць, па-новаму там неяк паглядзець на гэта нашым аналітыкам, экспертам, кшталту вас, Дзяніс, там, можа быць, беларускай апазіцыі па-іншаму, да іншых людзей падыходзіць? Не, прафесіяналам, безумоўна, варта тым цікавіцца, тым больш беларускім дыпламатам, таму што дыпламатыя – гэта шмат у чым рэч такая вельмі нефармальная, так? І ад таго, ці ёсць там у цябе тэлефон асабісты таго ж самага Барэля,
ці няма ў цябе, ці не можаш ты яму пазваніць, ці не можаш яму пазваніць. Ад гэтага можа вельмі шмат усяго залежыць. Таму тут адназначна, канешне, трэба ацэньваць, трэба вывучаць біяграфіі, трэба там шукаць знаёмых гэтых людзей, нейкім чынам праз іх на іх выходзіць, запрашаць там на розныя мерапрыемствы, канферэнцыі, усталёўваць нефармальныя сувязі. Гэта вельмі добра працуе. Я гэта бачу, напрыклад, па каардынацыйнай групе беларуска-есаўскай, калі там беларускія прадстаўнікі ўжо ведаюць добра асабіста сваіх калегаў з еўрапейскіх органаў, гэта спрыяе, прынамсі, атмасферы размовы, дыялогу, а ў дыпламатыі гэта вельмі важна. Ну, будем спадзявацца, што дыпламаты, эксперты і все астатнія спрацуюць як трэба, і стасункі Беларусі і Еўрапейскага Саюза надалей будуць працягваць развівацца ў такім устаноўчым кірунку. Дзяніс Мільянцоў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. Еврорадио.FM